Мабыць, вы таксама бачылі гэтыя трэндавыя свечкі яйкі на Pinterest. Зараз пакажу, як іх зрабіць. Захоўвайце гэтае відэа і стварайце свае. Бяром яйкі, вымытыя, нож, якім далікатна разбіваем шалупайку. Заставацца акуратнай важна, бо калі з'явіцца расколіна, воск выцячэ. А што рабіць самімі яйкамі, глядзіце ў тэксце пад гэтым рылс. Потым шкарлупіну яшчэ раз мыем у гарачай вадзе, каб зняць астаткі арганікі. Высушваем. Паціху заліваем вадкі воск, ставім кноцікі. У мяне гэта джутавы шпагат. Раўняем заціскачкамі. Чакаем. Воск можа даць расколіну, таму даліваю яшчэ, а калі ён застыне канчаткова, адразаю кнот і сустракаю свае свечкі. Адгэтуль вось лепш дастану свечку, б не было падцёка. Такая свечка дасць цяпло амаль што на 4 гадзіны і больш. Карыстайцеся!